На пачатку нарады старшыня Савета Рэспублікі выканаў прыемную місію. Михаил Мясніковіч уручыў кіраўніку вобласці Анатолію Лісу медаль садружнасці незалежных дзяржаў за вялікі ўклад аблвыканкама у развіццё інтэграцыі дзяржаў удзельніц СНД. У працяг тэмы інтэграцыі старшыня Савета Рэспублікі азначыў неабходнасць рэструктурызацыі экспартных паставак. Сёння нельга арыентавацца толькі на рынок Расійскай Федэрацыі, а менавіта ён складае больш за 90% экспарту. Дыверсіфікацыя рынкаў плюс прамыя замежныя інвестыцыі. Тыя складаючыя паспяховай работы эканомікі, на якія павінен звярнуць першачарговую увагу, у тым ліку і будаўнічы комплекс. Яго рабоце была прысвечана нарада. У першым паўгоддзі бягучага года галіне ўдалося выйсці на станоўчую дынаміку, адзначыў намеснік старшыні аблвыканкама Виктор Соколский. В первом полугодии было использовано 410,3 миллиона рублей инвестиций в основной капитал. Это темп роста 108,6. В результате темп роста строительно-монтажных работ по итогам 6 месяцев составил 101,9%. По данным показателям мы, получается, работаем неплохо. І тым не менш праблем у будаўнічай галіне хапае. Шмат стратных прадпрыемстваў не задавальняе сітуацыя па экспарце і прыцягненні інвестыцый. Старшыня Савета Рэспублікі адзначыў неабходнасць перагледзець падыходы да інвестыцыйнай дзейнасці. Поставлена задача активно включиться в вопросы, связанные с привлечением прямых иностранных инвестиций. Прямыми иностранными инвестициями, я считаю, что область могла бы заниматься более активно. За первое полугодие этого года привлечение прямых иностранных инвестиций составило всего лишь 40 миллионов долларов, из них 17,5 – это предприятия свободной экономической зоны Брест. То есть районы, города занимаются недостаточно активно и не создают привлекательных условий для работы зарубежных инвесторов. Михаил Мясніковіч звярнуў увагу і на дэбіторскую і крэдыторскую запазычнасць. У Брыскай вобласці дэбіторская запазычнасць будаўнічых арганізацый складае каля 150 миллионов рублёў. Я очень просил, чтобы облисполком создал соответствующую комиссию, которая могла бы сделать сверку расчетов и произвести возможные взаиморасчеты даже в рамках области или, возможно, выйти с соответствующими предложениями на республиканские органы государственного управления для того, чтобы тоже упорядочить эту работу. Патрабуюць дасканалення і арганізацыйная структура. Старшыня Савета Рэспублікі прапанаваў разгледзець магчымасць перадачы ў камунальную ўласнасць рэспубліканскія будаўнічыя трэсты 2, 8 і 25. Аптымізацыя павінна станоўча паўплываць на іх эканамічнае становішча. Резюмуючы размову, кіраўнік вобласці Анатолий Лис адзначыў неабходнасць пошуку новых магчымасцяў для заробку. Нет сегодня у государства ресурсов для того, чтобы, длинных ресурсов под низкий процент предоставить для того, чтобы можно было работать так, как когда-то мы работали. В этом есть сложности. Призываю всех очень серьезно нам работать в этом плане. Резервов у нас достаточно. Кроме тех сложностей, у нас резервов предостаточно. Поэтому их надо использовать, задействовать, и тогда ситуация у нас будет получше. Наступным пунктом рабочей поездки старшыні Савета Рэспублікі Михаила Мясніковіча стало абмеркаванне хода работ по падрыхтоўцы да святкавання тысячагоддзя Бреста. План мерапрыемстваў немалы. Всего в этом плане мероприятий 31 пункт. План мероприятий, как вы сказали, Николай Ильич, носит комплексный характер. Это не только строительные объекты. Из 31 пункта, правда, 27 пунктов в той же степени завязаны на строительство. Самые знаковые будаўніцтва заходняга абыходу і аўтавакзала, рэканструкцыя кобрынскага пуцеправода і ачышчальных збудаванняў, перанос рачнога порта і шэраг іншых. Михаил Мясніковіч сканцэнтраваў увагу на тым, што святкаванне тысячагоддзя – гэта не толькі будаўніцтва аб'ектаў. Не менш важна распрацаваць канцэпцыю самога свята. 1000 лет Бреста – это не местечковое мероприятие, это мероприятие нашей страны, это национальное мероприятие, национальный проект. И, безусловно, надо, чтобы привлечь внимание и гостей, и наших друзей к этим всем мероприятиям, не только принимая участие в торжествах по этому поводу, но и в рамках подготовительных всех мероприятий. Кола пытанняў на нарадзе разгледжана, цяпер варта пабудаваць сістэмную работу. Усё павінна быць зроблена якасна і ў тэрмін, а яго застаецца не так і шмат, усяго 2 гады. Людмила Салзина, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».